Няхай ляцяць стагоддзямі гады, гісторыя далёкая не схлусіць, а Гродна застаецца назаўжды культурнаю сталіцай Беларусі. На працягу многіх стагоддзяў горад Гродна славіўся мастацкімі, культурнымі і адукацыйнымі традыцыямі, асаблівай духоўнай атмасферай. Вось ужо 8,5 дзесяцігоддзяў дзіцячая музычная школа мастацтваў нумар 1 імя Семянякі горада Гродна падтрымлівае слаўныя традыцыі культурнага жыцця нашага рэгіёну, прымнажае і стварае новыя свае дасягненні, з'яўляючыся ініцыятарам і арганізатарам знакавых мерапрыемстваў. Дзіцячы фестываль-конкурс беларускай музыкі – адна з такіх даўніх і важных традыцый. Яго гісторыя неразрыўна звязана з гісторыяй школы. Фестываль зыходзіць каранямі ў далёкі 1962 год, калі на базе адзінай у той час музычнай школы горада быў праведзены конкурс на лепшае выкананне твораў беларускіх кампазітараў. Гэта была адметная падзея ў культурным жыцці горада і вобласці, якая сабрала ўдзельнікаў з Гродна, Шчучына, Слоніма, Ліды і Наваградка. Па розных прычынах доўгія гады конкурс не праводзіўся. Ён адрадзіўся ў 2002 годзе ў статусе гарадскога фестывалю беларускай музыкі сярод музычных школ горада. У 2013 годзе пры садзейнічанні аддзела культуры Гродзенскага гарадскога выканаўчага камітэта конкурс атрымаў статус гарадскі фестываль-конкурс, а ў 2014 годзе гарадскі адкрыты фестываль-конкурс. Ён праводзіўся ў рамках рэспубліканскай акцыі «Гродна. Культурная сталіца Беларусі 2014». З 2016 года геаграфія конкурсу значна пашырыла межы. Да нас прыязджаюць удзельнікі з Мінска, Баранавічаў, Слоніма, Наваградка, Ваўкавыску, Свіслачы, Дзятлава, Жыровічаў, Косава, Астраўца, Росі, Парэчча, Гожы, Абухава, Квасоўкі, Дзітвы, Верцялішак. Захапляе колькасць удзельнікаў. Калі ў 2005 годзе ў конкурсе прынялі ўдзел усяго 17 салістаў і 6 ансамбляў, то ў 2018 годзе колькасць удзельнікаў наблізілася да 200. Усё больш разнастайным становіцца рэпертуар выканаўцаў. Гэта апрацоўкі народных песень, аўтарскія творы беларускіх кампазітараў ад класікаў да кампазітараў маладога пакалення, у тым ліку і гродзенскі. Уражвае і склад журы. У розныя гады ў яго ўваходзілі кампазітары, члены Саюза кампазітараў Беларусі, заслужаныя дзеячы мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, прафесары, дацэнты і выкладчыкі устаноў адукацыі Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі і Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва, заслужаныя артысты і дырыжоры Рэспублікі Беларусь, а таксама выкладчыкі установы адукацыі Гродзенскі дзяржаўны музычны каледж. Сёння мы з вялікім пачуццём радасці і гордасці паведамляем, што фестываль у 2026 годзе адбудзецца ў статусе абласнога дзіцячага фестывалю-конкурсу беларускай музыкі. Фестываль жыве, развіваецца, з кожным годам выклікае ўсю большую зацікаўленасць. Гэта нас цешыць і акрыляе, таму што ідэя правядзення фестывалю складваецца не толькі ў музычным спаборніцтве, але ў большай ступені і ў папулярызацыі беларускай народнай і кампазітарскай музыкі, далучэння да нацыянальных культурных каштоўнасцяў, а таксама ў выхаванні любові і павагі да сваёй бацькаўшчыны.